Прывітанне, паважаныя слухачы, гледачы нашага стрыму. У эфіры Еўрарадыё з варшаўскай студыі працуе Марыя Вайтовіч. І сёння наш госць – гэта добраахвотнік з батальёна імя Кастуся Каліноўскага Павел Кулаженко. Прывітанне, Павел. Добрый вечер, мы з Украіны. Так, будзем размаўляць пра чужую і адначасова сваю вайну з Крамлём. Нагадаю, што наш стрым можна глядзець на нашым YouTube-канале Еўрарадыё Лайв. Калі ласка, падпісвайцеся і пакідайце свае каментары. Мы ж пачынаем. Вызваленне Беларусі праз вызваленне Украіны. Так гучыць асноўная мэта добраахвотнікаў, якія сёння служаць у беларускім батальёне імя Кастуся Каліноўскага. У адным з інтэрв'ю, Павел, ты сказаў, што сённяшняя вайна – гэта магчымасць для беларусаў адваяваць сваю страчаную незалежнасць, і ёй можа скарыстацца кожны неабыякавы грамадзянін нашай краіны. Што матывавала прыватна цябе і што матывуе іншых беларусаў сёння ісці ваяваць на баку Украіны? Вось такое пытанне адразу. Складанае пытанне, але на яго я ўжо адказваў шмат разоў. Ну, перш за ўсё, моя асабістая матывацыя гэта была тое, што ў меня тут сябры, і сябры мае сустрэлі вайну ўжо ў Кіеве з першых дзён. Таксама мои сябры удзельнічалі ў першай вайне, у першай вайне ў 2014 годзе, калі Расія акупавала Донецк і Луганск. І я ехаў да сваіх сяброў, бо я не мог неяк інакш. А па-другое, гэта таксама гэта даволі вострае асэнсаванне таго, што гэта гістарычны шанец для ўсіх беларусаў і што вызваленне Беларусі, незалежнасць Беларусі, яна ляжыць праз вызваленне Украіны. І таму я, як беларус, я як чалавек, які асэнсоўвае сябе беларусам, перш за ўсё, я не мог не паўдзельнічаць, не мог не скарыстацца гэтым шансам. Ці шмат ахвочых ісці ў батальён Кастуся Каліноўскага, і хто гэтыя смелыя людзі, і адна у вас мэта? Ну так, у нас адзіная мэта на ўсіх, адна перамога на ўсіх будзе. Так што, наконт колькасці склада батальёна я казаць не буду, але гэта каля 200. Таму трэба таксама падкрэсліць, што да нас далучаюцца добраахвотнікі кожны тыдзень. Кожны тыдзень група пакідае Варшаву і едзе праз Львов да Кіеву. Так што склад батальёна папаўняецца штодня, штотыдзень. А ці ты памятаеш свае першыя адчуванні, калі вось толькі прыйшоў у батальён, з чым тут стыкнуўся, так, і з чым увогуле сутыкаюцца вайскоўцы? Я разумею, што ты добра падрыхтаваны. Я чытала, што пасля 2011 года ты жыў у Брукліне, займаўся адзінаборствамі, калі я не памыляюся. Але ж людзі ў батальён праходзяць розныя, і з чым сутыкаецца чалавек? Давай для тых, хто, магчыма, яшчэ толькі збіраецца да вас далучыцца. Давайте раздзелім на две часткі адказ на гэтае пытанне. Па першай часткі мае асабістае адчуванне, гэта нейкае дэжавю, бо я таксама служыў у спецадзіночнях у Беларусі, то бок такое дэжавю з маладых гадоў. А па-другое, мае адчуванне, што я не ведаю, нарэшце прыбыў дадому, бо тут было шмат маіх сяброў, было шмат і таксама планаў наконт мяне. З чым сутыкаюцца тыя, хто не ведаў ніякай вайсковай службы, напрыклад, ці не мае нейкіх такіх спецыяльных вайсковых навыкаў? Перш за ўсё, у нас зараз існуе учэбная рота, і на гэтай учэбнай роце ўжо навучаюцца нейкім высновам вайсковага майстэрства тыя, хто ніколі не трымаў у руках зброю. То бок гэта такі заняткі па вагнявой, па тактычнай, па спецыяльнай, па фізічнай падрыхтоўкі. У нас такое дуже напружанае распісанне, і таму мы ведаем, што ёсць зашмат беларусаў, які жадаюць, напрыклад, вызваліць сваю радзіму, але не маюць для гэтага ніякіх навыкаў. На базе нашого батальёна зараз ёсць зашмат інструктароў з баявым досведам, якія
дзеляцца гэтым досведам. Ну і так вось з звычайных беларусаў робяцца уже узброеныя беларусы, якія будуць стаяць супраць лукашыцкага рэжыму, калі прыйдзе час. Мгм. Дзякуй. Я сутыкалася з хлопцамі, якія зараз знаходзяцца трохі ў замяшальніцтве, таму што утварыўся яшчэ полк пагоня. І яны не ведаюць, ці ісці ў батальён, ці ў полк пагоня. Што гэта, вось як ты ставішся да гэтага ўтварэння, якая розніца можа, ці ёсць перавага недзе. Таму што чуткі розныя, нехта кажа, што адны больш падрыхтаваныя, іншыя кажуць, што там больш наадварот, там менш часу на падрыхтоўку. Вось што ты можаш распавесці? Ну, калі я не памыляюсь, я ведаю, што хлопцы яшчэ ні разу не стралялі з гэтага так званого полку. Другое, што зваць 15 чалавек полком, ну, гэта такое для мяне, я не ведаю, як гэта нават назваць. Трэцяе, што у іх няма інструктараў з баявым досведам, а трэба разумець, што вайна ва ўкраіне гэта такая даволі спецыфічная вайна, і калі вы там ёсць, у вас нейкая ідэя заснаваць нейкае такое нейкі такі баявы атрад, то вам патрэбны выключна інструктары з баявым досведам ва ўкраінскай вайне. Таму, ну, мне не цікава казаць аб гэтым так званым полку, не цікава там казаць пра нейкіх персонажаў з ім звязанымі, таму што я ізноў ёсць, ведаеце, я заўсёды трэба там праводзіць свае меркаванні праз нейкія вынікі. Вось калі ёсць вынікі нейкія, ёсць удзел менавіта у абароне, напрыклад, зараз незалежнасці ўкраіны, у набыцці гэтага баявога досведу, то мяне цікавяць выключна такія людзі. То бок гэта наш батальён, гэта група Янкі, і шматлікія беларусы, якія зараз па адзінкам далучыліся да складу розных атрадаў тэрабароны. Таксама сюды б я аднёс наших беларускіх валанцёраў. Вось ёсць група, напрыклад, у Адэсе, там колькасцю 20 і больш чалавек, якая таксама дапамагае адэскай паліцыі. Ну, вось гэтыя людзі, они зараз прымаюць удзел, гэта баявы досвед, і гэта дапамога ўкраіне, і гэта таксама набыццё гэтага баявого досведа, які можна выкарыстаць потым для вызвалення Беларусі. Вось такое маё меркаванне. Але ж ініцыятыў можа быць шмат, і можа была нейкая магчымасць, ці не спрабавалі байцы з гэтага з пагоні, ну, можа далучыцца да вас. Ці давайце вось працаваць неяк разам, давайце рыхтаваць людзей разам, ці падзяліцеся з намі сваім досведам. Ну, беларусы ж. Калі мы запрашаем да сябе, перш за ўсё, кожнага беларуса, і на маё такое асабістае меркаванне, зараз такі час выбару, і кожны беларус, кожны мужчына беларус, які здольны трымаць у руках зброю, яго не павінны не спыняць ні адлегласць, ні час. То бок просто едьце ва ўкраіну усімі шляхамі, усімі магчымымі шляхамі, далучайся да нашага батальёна, ці да, напрыклад, да валанцёрскай дзейнасці, ці да абароны, да захісту ўкраіны ўжо ў складзе тэрабароны. Але ізноў, я падкрэслю гэтыя моманты. Баявыя інструктары з баявым досведам, удзел зараз і набыццё гэтага баявого досведа. Калі вы гэтага не робіце, вы у гэтым не удзельнічаеце, то я не ведаю, ці не падтрымліваць такіх людзей, то бок не займаецца нейкай валанцёрскай дзейнасцю, то я наогул не ведаю, што вы робіце ва ўкраіне. Ну так, дзякуй. Я нагадаю, што усе, хто глядзіць зараз наш стрым, могуць задаваць свае пытанні на YouTube-канале Еўрарадыё Лайв, і ўжо вельмі шмат тут і перадаюся прывітанні, вельмі ганарацца вамі, Павел, і ўсім батальёнам Кастуся Каліноўскага. Пытанне адразу такое трохі і лайтовае, і з іншага боку вельмі важнае. Як навучыцца размаўляць па-беларуску так жа добра і так хутка, Павел? Ну, я яшчэ не лічу, што я добра размаўляю па-беларуску, я толькі навучаюся, навучацца я буду увесь астатак жа свайго жыцця, але я, ну, ведаеце, для мяне такое вось думка прыйшла
там недзе праз пэўны час, калі я ўжо пачаў удзельнічаць у беларускай палітыцы, што разважаць нешта наконт там нацыянальных каштоўнасцей, наконт там нацыі беларусаў, гэта даволі крывадушна і дзіўна, калі ты сам не валодаеш беларускай мовай і разважаць аб гэтых рэчах, напрыклад, на расійскай мове, на варожай мове. Таму як я пачаў аднаўляць свае веды, ну, па-першае, я вывучаў беларускую мову, калі я яшчэ навучаўся у гуманітарнай гімназіі нумар 2 горада Віцебску, а па-другое, калі я пачаў аднаўляць, ну, не трэба саромецца, можна і трасяне спачатку, а потым, напрыклад, ну, пачынайце каментаваць у чатах на беларускай мове. Пачынайце там, калі вы не выкарыстоўваеце нейкія там недзе мову вербальна, ну, выкарыстоўвайце невербальна. То бок гэты каменты ў чаты, гэта пасты свае ў соцсетках, гэта, я не ведаю, хто чым дапамагае, хтосьці мемы робіць на беларускай мове, ну і атрымліваецца даволі слушна. Ну, дык вось неяк так. Ага, пішуць, што прыгожа размаўляеце, дзякуй. Яшчэ пытанне, Павел, чым вы плануеце заняцца, калі ўсё ж такі Украіна пераможа, і вы, напэўна ж, вернецеся ў Беларусь, пытаюцца? Ну, тут відавочна, чым мы будзем спрабаваць займацца, бо для кожнага нацыянальна арыентаванага беларуса, і я тут хочу падкрэсліць такі момант, што усё камандаванне батальёна гэта выключна нацыянальна арыентаваныя беларусы, якія цвёрда ведаюць, цвёрда бачаць свае мэты. І пасля, ну, зараз вызваленне Украіны гэта пытанне нумар 1, але ж гэта не канчатковы прыпынак для нас. І для нас канчатковы прыпынак гэта вызваленне нашай радзімы. Бо мы ўсё ж беларусы, мы нагадваем сябе гэта кожны дзень, і для мяне, ну, такая найважлівейшая мэта гэта вызваленне нашай радзімы, перш за ўсё. Таму хай лукашысты, якія нас глядзяць, якія таксама далучаюцца да нашага стрыма, чакаюць, мы прыйдзем. Так, абавязкова вызваленне Беларусі адбудзецца пасля вызвалення Украіны, а магчыма нават адначасова. Вось просіць яшчэ распавесці пра страх. Як вы змагаецеся са сваім страхам? Усё ж такі вайна гэта вельмі страшна. Я не ведаю, я гэтае пытанне закрыў уже даволі давно, таму, ну, для мяне гэтае пытанне не стаіць, як і, ну, для такой вялікай колькасці беларусаў, якія таксама уже маюць нейкі досвед. Таму вораг ёсць вораг, і калі яго можна знішчыць, яго трэба знішчаць. І не трэба тут адчуваць нейкі... Ну, страх — гэта такая, ведаеце, такая істота, якую можаце выкарыстаць сябе на кошт, ці, напрыклад, падацца яму, гэта ўжо будзе зусім другая гісторыя. Таму я не ведаю, райцесь з тымі сябрамі, хто ведае ўжо, хто адчувае гэта шмат разоў, хто перамагаў свой страх шмат разоў. Ну і страх гэта заўсёды заражаецца там, дзе ёсць нейкая адсутнасць інфармацыі, адсутнасць нейкіх звестак. Таму пашырайце свой кругагляд, перш за ўсё. Ну і цвёрда бачыце свае мэты. І калі вы цвёрда ведаеце, куды вы ідзеце, хто вы такі, і навошта вы туды ідзеце, ну тады ніякага страху няма, ёсць толькі мэты наперадзе, ёсць толькі вораг наперадзе, якога трэба знішчыць. Вось і ўсё. Вось у працяг гэтага пытання ўсё ж такі, ці працуюць з вамі якія-небудзь псіхолагі, і як перажыць тое, што вось вы бачыце, ну, напрыклад, у Бучы, нават калі мы глядзім фотаздымкі, відэа горы трупаў, так, у Бучы, ну, гэта вельмі шакуе, мякка кажучы. Ну так, гэта прысутнічае такі момант для тых, хто яшчэ не бачыў трупаў. Я за сваю службу ў Віцебскім ОМОНе бачыў зашмат трупаў у розных становішчах. Таму, ну, ведаеце, гэта першапачатковы стрэс. У нас ёсць псіхолагі, у нас ёсць тыя, каму могуць падайці людзі і, ну, спытаць, якія могуць там растлумачыць, што гэта такое, як з гэтым змагацца. Але, на мой асабісты погляд, не трэба баяцца
мёртвых людзей, трэба баяцца жывых людзей. Сапраўды. Сябры, мы працягнем адказваць і на вашыя пытанні. Падпісвайцеся, калі ласка, на наш YouTube канал, каб больш людзей бачылі гэтыя стрымы, таксама маглі пабачыць гэтую дыскусію і паслухаць яе. Павел, вось у працяг тэмы таксама вось і пра бушу, і як ідуць зараз справы на фронце? Што вы можаце распавесці, што вы бачыце на свае вочы? Таму што шмат хто кажа, што вось гэта фэйкі, што трупаў няма, што там нібыта падклалі, там вельмі шмат лухты усялякай. Ну так, шмат лухты, і справа ў тым, што частка беларусаў, якія падтрымлівалі ўвесь гэты час і спадзяваліся не на нацыянальна арыентаваных дзеячоў, а на такіх, якія спадзяваліся на мудрага Пуціна, яны таксама, частка з іх існуе дагэтуль яшчэ у нейкім такім інфаполі рускага міру, так званага. І нейкія навіны яны ўжо глядзяць ад нейкіх рускамірных крыніц інфармацыі. Трупаў зашмат закатаваных, забітых, са связанымі рукамі, з прастрэленымі галовамі. Ёсць таксама там знайшлі ўжо брацкую магілу. Трупы валяюцца наўпросце на вуліцы, сабакі ядзяць іх. Такое вось становішча, але, калі не памыляюсь, зараз уже зроблена ўсё, каб аб гэтых падзеях, аб гэтым генацыдзе ўжо узнаў увесь свет. Таму, на мой погляд, кожны кацап, які пераступаў мяжу Украіны, калі ён дажыве да зала суда, ён павінен адказваць. Наша справа гэта дамагчыся вось гэтага. Так. Вось да нас ужо прыйшлі гвардыя, да нас далучылася, кажа, што казкі распавядаеце тут. Наконт інфармацыйнай вайны, наколькі яна зараз важная і наколькі увогуле што могуць рабіць яе ўдзельнікі, таму што ботаў сапраўды шмат. Ботаў шмат, трэба ведаць, што калі ідзе вайна, калі ідзе нейкае супрацьстаянне, то яна ідзе па ўсім накірунку. Інфармацыйная вайна, вайна ў інфармацыйным поле, гэта толькі адзін з накірункаў вайны, з накірункаў уздзеяння. Таму так, мы ведаем пра ўсё гэта. Ёсць тыя людзі, якія працуюць у інфаполі. Гэта таксама такая слушны ўзносак у агульную справу. Але ж, на мой погляд, трэба так расстаўляць крыху прыярытэты, і з майго пункту гледжання найбольш такі важлівы прыярытэт зараз гэта канцэнтраванне рэсурсаў якраз на будаванне, ўжо на стварэнне беларускай вызвольнай арміі, якая зараз будуецца на маіх вачах, і я вельмі ганарусь, таму што я прымаю ў гэтым асабісты ўдзел на базе нашага батальёну. А якія поспехі і, на жаль, страты ўжо ёсць у беларускага батальёна імя Кастуся Каліноўскага? Поспехаў зашмат. Я ўжо тут не буду пералічваць, колькі захоплена тэхнікі, колькі захоплена зброі, колькі знішчана кацапаў. Наконт стратаў мы ўжо страцілі 2 нашых пабраціма. Вось на мінулым тыдні была ўрачыстая частка з Мейсерова Панасовічу, тэрор. Сёння, напрыклад, я вось баяўся крыху спазніцца, бо была ўрачыстая частка па Іллі Ліцвіну. Вось, бо яго цела змаглі толькі атрымаць, забраць з поля боя, калі гэта, мабыць, 3-4 дні таму, калі была вызвалена Буча. Вось, і сёння было такое развітанне з ім, вельмі ўрачыстае. Было зашмат хлопцаў, стаяўся увесь батальён, адпаведная музыка, белчырвона-белыя сцягі, адпаведныя рэчы, і жаданне помсціць. Узгадаем нашых хлопцаў, нашых герояў Беларусі. Трэба ведаць такіх людзей, трэба ведаць
усіх, хто змагаецца за нашу незалежнасць. Вам вось адразу пішуць, што моцы вам, хлопцы, застацца жывымі і здаровымі і вярнуцца дадому. Будзем спадзявацца на лепшае і працуем далей. І да таго таксама пытанне, ці кантактуюць неяк з добраахвотнікамі прадстаўнікі дэмакратычных сілаў Беларусі, сама Святлана Ціханаўская, а таксама ўлады Ўкраіны і, можа, нават сам Уладзімір Дзялянскі? У нас вельмі добрыя кантакты з уладамі Украіны, з кіраўніцтвам Украіны. Я не буду уже казаць менавіта з кім ці з якім шэрагам фігураў. Але так, у нас ёсць гэтыя кантакты, і таксама мы атрымліваем шмат дапамогі праз гэтыя кантакты. Вось ва Ўкраіне, ведаеце, робіцца гэта толькі праз кантакты, таму і менавіта тут трэба ведаць, што дзякуючы тым людзям, тым беларусам, якія прымалі ўдзел ва абароне Ўкраіны яшчэ з 2014 года, зараз і стварыўся гэты батальён. І дзякуючы ім сёння стаяў гэты строй пад чырвона-белымі сцягамі. А наконт наших так званых дэм-сіл, я ведаю, што Ціханаўская там некалькі банак тушонкі адаслала, але ніякай больш дапамогі ад яе мы не бачылі. І мы не спадзяемся, перш за ўсё, на гэтых дзеячоў, мы спадзяемся на нацыянальна арыентаваных беларусаў. Так, беларусы павінны спадзявацца толькі на сябе, таксама сказалі ў адным інтэрв'ю, і не трэба нават разлічваць на тое, што калі сёння беларусы там падтрымліваюць Украіну, што заўтра ўсе украінскія вайскоўцы прыйдуць і будуць абараняць незалежнасць Беларусі. Беларусы самі павінны змагацца за свой лёс. Вось ведаеце, тут такое вось ёсць меркаванне, якраз што наш батальён гэта такі першы, мабыць, прыклад таго, каб ва Ўкраіне у складзе ЗСУ фармавалася нейкае асобнае, выключна беларускае падраздзяленне з выключна беларускім камандаваннем. Бо, напрыклад, калі у вас там вы падпарадкоўваецесь там украінскаму камандзіру, то што рабіць, калі вайна, напрыклад, ва Ўкраіне скончыцца, калі Ўкраіна пераможа? Каб, напрыклад, гэтае фармаванне прымала недзе ўдзел ужо ў вызваленні Беларусі, на гэта ўжо будзе патрэбна палітычная воля украінскага кіраўніцтва. І гэта таксама, трэба, напэўна, ведаць, што гэта такі ўжо міжнародны крок, то бок нейкі крок ва ўдзеле ў агрэсіі супраць там суседняй дзяржавы, нават калі яна там кіруецца зараз там пад кіраўніцтвам такого рэжыму, як Лукашенка, але ж на гэта патрэбна пэўная такая умова, палітычная воля украінскага кіраўніцтва. Нам такая умова не патрэбна, бо ў нас усё камандаванне батальёна гэта выключна беларусы. Так. Тут якраз каментуюць ваш адказ, што не трэба так, мабыць, прыніжаць дэмакратычныя сілы, што і аўтамабілі, і гуманітарку дэмакратычныя сілы адпраўляюць. Дэмакратычныя сілы нічога не адпраўляюць, аўтамабілі стрыжак адпраўляе недзе там на дапамогу Ўкраіне, там ад яго мы, калі не памыляюся, атрымалі некалькі там турнікетаў і некалькі бронешлемаў, гэта ўсё. А што робяць там іншыя дэмакратычныя сілы і каго вы маеце на ўвазе пад гэтым тэрмінам, тут трэба ўжо падзяляць. Мы больш за ўсё дапамогі мы атрымліваем ці праз верыфіцыраваныя крыніцы, якія верыфіцыруюцца намі сумесна з службай бяспекі Украіны. Таму што вы ведаеце, мы не маем ні з кім канфліктаў, але вайна для нас такая, гэта ўжо стала такой нейкай уласнай справай. Тут гібнуць нашы пабрацімы, мы асабіста прымаем удзел, наш батальён прымае ўдзел у баявых дзеяннях. І таму, калі нехта там будзе будаваць нейкія палітычныя эканамічныя праекты на вайне, гэта нам не будзе спадабацца. Таму, калі вы сапраўды хацеце аказваць дапамогу, калі вы хацеце працаваць на
вось на вось гэтае фармаванне беларускай вызвольнай арміі, ну так можа прайсці верыфікацыю, ўжо дапамагаць, але не рабіць погляды. Мгм. Дапамагаем сваім. Яшчэ пытанне, якое ўражанне ад войска расійскай федэрацыі і як доўга яно, на ваш позірк, пратрымаецца? Ці ахвотна рускія салдаты здаюцца ў палон і ці часта можна сустрэць у баях кадыраўцаў, ціктошнікаў? Кадыраўца, ведаеце, ёсць такое, вось мы ўжо думалі так з маімі пабрацімамі, то што кадыраўцы гэта калі там правесці нейкія паралелі такія з камп'ютарнай гульной, то есть кадыравец гэта такі босс, з якога можа выпасці шмат луту. То бок у них там добры абвес у гэтых тиктокераў. Таму мы вельмі жадаем трапіць на кадыраўцаў, таму што ў іх там зашмат чаго можа быць добрага, трафейнага, скажем так. Ну, яшчэ не сустракалі, на жаль. Але запрашаем у госці. Зараз мы ў Киеве. А наконт там расійскіх салдатаў, ну тут можна прывесці такі прыклад аднаго украінца, які казаў, што ведаеце, калі я прыйшоў у тэробарону, то я атрымаў там 2 сумкі розных там рэчаў, вопраткі і гэтак далей. Паглядзіце, во што там апрануты расійскія салдаты. Ну, вось яны апрануты, вось паглядзіце на гэты абутак. У гэтым абутку забівалі яшчэ яго бацька ў першую чачэнскую вайну. Ну і ўсё менавіта такое, ад зброі да вопраткі, то бок мы ведаем таксама такія прыклады, калі расійскія камандзіры бралі вось новыя сферычныя шлемы, замянялі іх на старыя еще саўковыя шлемы, ну і пад нейкімі чахламі уже там выдавалі гэта ўсё там кацапскім войскам. А ці ахвотна рускія салдаты здаюцца ў палон, яшчэ было пытанне. Беларускія салдаты? Рускія. Ну, калі ведаеце, тут таксама мабыць, гэта такія асабістыя выпадкі, тут трэба, ёсць заўсёды нейкі чалавечы фактор. То бок, на маё асабістае меркаванне, калі яны там ужо нарабілі шмат чаго, то бок шмат ніякіх злачынстваў у адносінах да грамадзянскага насельніцтва Украіны ці проста нейкіх вайсковых злачынцаў, ну яны ведаюць, што ім за гэта будзе. Ніхто у палон уже не прыме. На ўсіх астатніх, хто сапраўды яшчэ не паспеў нечага нарабіць, хто толькі перасек мяжу Украіны, яны могуць здавацца нават цэлымі фармаваннямі, ўсё з імі будзе добра, будзе нарэшце рэшт і цёплая ежа, і добрыя адносіны. Так. Яшчэ пытанне, а ці будзе такая магчымасць прайсці спецпадрыхтоўку на базе батальёну на будучыню, каб мець досвед і далучыцца да вызвалення Беларусі, бо ў сілу абставінаў не кожны можа пакуль на вялікі тэрмін, ну, я так разумею, ва Ўкраіну. Я гэтага не ведаю, але мы перш за ўсё зацікаўлены ў тым, каб вось гэтую падрыхтоўку праходзілі менавіта байцы са складу нашего батальёна. Таму што мы менавіта працуем на гэта, і ўсе нашыя інструктары з баявым досведам працуюць на гэта, каб нейкая там уже пашырыць моц нашага батальёну за кошт вось новых уже байцоў, якія прайшлі вось гэтае навучэнне. Павел, а ці можна праходзіць нейкую падрыхтоўку ад вас, можа, я не ведаю, загадзя, то бок не там, дзе вы зараз знаходзіцеся, а, напрыклад, калі ёсць добраахвотнікі з Польшай, ну, беларускія добраахвотнікі, якія да вас хочуць далучыцца, і ўжо зараз яны хочуць трэніравацца, напрыклад. Зараз яшчэ не, мы раім праходзіць асабістую падрыхтоўку, то бок на мяне выходзіла шмат групаў, ну, гэтыя групы былі часткай супраціву, чаго ж тут казаць, і яны таксама ладзілі асабістую падрыхтоўку, ось, напрыклад, у Польшы, і гэтая група амаль у поўным складзе зараз ужо далучылася да батальёна імя Кастуся Каліноўскага і ўжо з'яўляецца яго часткай. Тут таксама даслалі пытанне яшчэ
перад гэтым эфірам. На баку Украіны ваюе асобная анархісцкая група, так званыя левакі, сярод якіх ёсць і беларусы. Як ты да гэтага ставішся, і як ты думаеш, чаму яны не пайшлі да Пракоп'ева ці цябе і вырашылі аддзяліцца? Ці ёсць сэнс падзяляцца па палітычных поглядах у адным акопе? Я не ведаю, я не сяджу ў адным акопе з левакамі, перш за ўсё, а па-другое, я сам правых поглядаў. Но па-трэцяе, то, што вось я магу прывесці такі прыклад, што на базе нашага беларускага батальёна імя Каліноўскага ёсць таксама людзі з розных палітычных рухаў, але ёсць паміж намі дамова, што ніякіх спрэчак, што зараз мы тут не прадстаўляем нашыя рухі. Я ось, напрыклад, не прадстаўляю ўжо рух супраціў, а я ўжо з'яўляюся часткай батальёна, як і яны, і мы працуем уже на карысць батальёна. Усе разам і ніякіх спрэчак. Ясна. Яшчэ тут прапануюць уявіць сітуацыю, што Лукашенко аддаў загад і ў акопы паехаў беларускі АМАП. Вось ты ўжо узгадаў тое, што працаваў раней у віцебскім АМАПе. Сустракаеш ты свайго былога калегу, ты ў яго на мушцы, што будзеш рабіць? Ну, калі я ў яго на мушцы, то я паспрабую схавацца і пазбегчы сваёй смерці. Калі, я ўжо адказваю на гэтае пытанне, ведаеце, калі мы шчыра запрашаем сюды ва Ўкраіну, мы зараз усе ў Кіеве, мы нават чулі, што Губазік там нібыта ведае там склад батальёну, но мы шчыра запрашаем іх сюды для нашага арышту. Нават усе агульна, могуць нават увесь беларускі АМАП з сабой разам забраць, таму што калі будуць супраць нас стаяць тыя, хто рэпрэсаваў, хто гвалтаваў і здзекаваўся над беларускім народам увесь гэты час, калі ў іх будзе зброя ў руках, і яны будуць стаяць насупраць нас, то мы вагацца не будзем. Яны будуць знішчаны, і ўсё. Тут не аб чым казаць. Таксама пытаюцца, ці ўвогуле ты кантактуеш са сваімі былымі калегамі, што яны кажуць наконт вайны і свайго ўдзелу ў ёй? Як яны ставяцца да таго, што ты вырашыў ваяваць? Не кантактую увогуле. Усе кантакты са мной абарваны, бо мы вельмі розных поглядаў. Беларускі добраахвотнік вырашыў ехаць дапамагаць Украіне. Яму ехаць да Пракоп'ева ці да цябе? І чаму? Я думаю, што на гэтае пытанне мы ўжо адказалі. Ці нешта дадаш? Гэта вырашаць асабіста кожнаму беларусу, да каго ён хоча далучыцца, а па-другое, ёсць у нас уже і лагістычная схема, як для пераправы уже нашых добраахвотнікаў праз мяжу, бо у нас даволі слушна працуе наш цэнтр добраахвотнікаў на базе беларускага дома ў Варшаве. Там таксама ёсць адзін з нашых добраахвотнікаў, Павел Пухта, і там таксама працуюць людзі з украінскага МІДу, якія праводзяць праверкі асабістыя, і ёсць таксама пэўны маршрут, то бок людзі перапраўляюцца праз мяжу, праходзяць ізноў праверку, іх там забіраюць, вязуць да Львова, і ад Львова ўжо на цягніку яны ўжо едуць да Кіева, дзе мы іх і сустракаем. Тут яшчэ вельмі хвалююцца. Можа, ёсць нейкая інфармацыя, якая прыбывае да вас, што зараз адбываецца ў казармах Лукашэнкі? Шмат інфармацыі такой, але ж я не ведаю, якая з гэтай інфармацыі слушна, якая не, таму я не буду, напэўна, казаць. Мы ведаем, мы адсочваем, зараз у нас такія больш вайскавыя, стратэгічныя прыярытэты, то бок мы адсочваем зараз там любыя перамяшчэнні лукашысцкіх вайскоўцаў, мы ведаем іх імёны, мы ведаем нават тэлефоны іх чальцоў, іх сямей, мы ведаем, якая ў іх зброя, які ў іх транспарт, які ў них бронетранспарт. Таму, ведаеце, нас гэта не хвалюе. Калі мы просто людзі з баявым досведам в украінскай вайне у складзе, я спадзяюся, значна больше, чым наш батальён, бо нам ад кіраўніцтва Украіны зараз дадзены зялёны свет, зялёнае святло на неабмежаванае пашырэнне. Калі вось гэтыя людзі
прыйдуць і вярнуцца ўжо на радзіму, і калі супраць іх будзе стаяць вось гэты лукашысцкі паперачны спецназ, мы просто пройдзем скрозь них как нож скрозь масло. Мгм. Мгм. Ты думаеш, я разумею, што напэўна шмат хто задае гэтае пытанне, і напрыклад перад тым як пачаўся гэты этап вайны ва ўкраіне, перад тым як Крэмль напаў на Украіну зноў, шмат хто казаў, што не, Пуцін не асмеліцца, не нападзе. Як ты лічыш зараз, ці ўсё ж такі пойдуць беларусы ваяваць супраць украінцаў? Ну, з майго пункту гледжання, я перш за ўсё не лічу людзей, якія не ведаюць сваю мову, якія не імкнуцца яе аднаўляць, веды па ёй, і якія не ведаюць свайго сцягу, свайго гербу, якія не ведаюць сваю гісторыю, якія не ведаюць, за якую Беларусь змагаўся Кастусь Каліноўскі, якія увесь час спадзяваліся на мудрага Пуціна і на мудрую Маскву і хацелі бачыць Пуціна трэцім ва ўсіх дамовах па Беларусі. Ведаеце, для мяне ці тыя з іх, хто стаіць зараз на абароне лукашыцкага рэжыму, для мяне яны не з'яўляюцца беларусамі, перш за ўсё. Для мяне яны з'яўляюцца пашпарцістамі, бо адзінае, што ў іх засталося ад Беларусі, гэта беларускі пашпарт. Таму мяне гэта таксама не хвалюе. Вялікі дзякуй, Павел, вялікі дзякуй усім нашым слухачам, гледачам гэтага стрыму. Было вельмі шмат каментароў, было вельмі шмат пытанняў. Дзякуй вам вялікі, падпісвайцеся на наш YouTube канал. Усе вам перадаюць эмоцыі, здароўе, трымайцеся, хлопцы, хай Бог вас беражэ. Дзякуй, Павел. У студыі працавала Марыя Вайтовіч. Жыве Беларусь, слава Украіне! Жыве вечна, героям слава, шчыра дзякуй вам за запрашэнне.